Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Вучань не вышэйшы за настаўніка, і слуга не вышэйшы за гаспадара свайго. Вучню дастаткова быць як настаўнік ягоны, а слугу як гаспадар ягоны. Калі гаспадара дому назвалі Бальзэбулам, то тым больш так назавуць хатніх яго. Не бойцеся іх, бо няма нічога схаванага, чтоб не адкрылася, і патаемнага, чтоб не стала вядомым. Што кажу вам у цемры, гаварыце пры святле, і што на вуха чуеце, прапаведуйце на дахах. Не бойцеся тых, хто забівае цела, душы ж не могуць забіць, а больш бойцеся таго, хто можа душу і цела загубіць у гіене. Ці ж не два вераб'і прадаюцца за ас, і ніводзін з іх не ўпадзе на зямлю без волі айца вашага. У вас жа і валасы на галаве палічаны. Таму не бойцеся, вы вартыя больш за мноства вераб'ёў. Так кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, і я прызнаю перад айцом маім, які ў нябёсах. А хто адрокся б ад мяне перад людзьмі, ад таго і я адракуся перад айцом маім, які ў нябёсах».